Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Новыя віды прадукцыі і кантракты. Гомельскі завод металаканструкцый завяршае санацыю. Вялікая будоўля. На месцы былога дзіцячага санаторыя ў Чонках ствараюць адукацыйны кампус. Дажджы і начныя замаразкі, умовы надвор'я зменяцца ў бліжэйшыя дні. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Ад крызісу да росквіту Гомельскі завод металаканструкцый завяршае працэдуру санацыі, якая доўжылася з 2018 года. Дзякуючы паспяховаму фінансаваму аздараўленню прадпрыемства аднавіла плацежаздольнасць, заключыла новыя кантракты і асвойвае новыя віды прадукцыі. Аб загартаванасці крызісам і пачатку новага этапу Тацяна Піменёнкава. Пра такія запоўненыя цэхі і працоўную атмасферу ў апошнія гады тут толькі марылі. У 2018 годзе Гомельскі завод металаканструкцый прызналі неплацежаздольным. Перад крэдыторамі і дзяржаваю стала дылема ліквідаваць вытворчасць або пачаць працяглы працэс аздараўлення. Рашэнне эканамічнага суда в обласці было адназначным – санацыя. Прадпрыемства вырашылі не спісваць з рахункаў, выбраўшы шлях складанай, але неабходнай рэабілітацыі. На сегодняшний день санация, скажем так, на финишной прямой. Предприятие полностью загружено. Более 33 контрактов заключено на данный год. Средняя заработная плата составляет 2,5 тысячи белорусских рублей. У данного предприятия перспективы есть, когда он выйдет с санации банкротства. Лічбы справаздачы, графікі пагашэння даўгоў – гэта толькі юрыдычная абалонка. Гісторыя выратавання гомельскага завода металаканструкцый не толькі на паперы, яна ў людзях. Галоўны вынік санацыі – захаваны калектыў. Сергей Дронченко – адзін з тых, каго тут называюць падмуркам калектыву. Стаж вылічваецца дзесяцігоддзямі. Мужчына прызнаецца, у самыя складаныя часы думак звольніцца не было. Адданасць справе мацней за любыя перашкоды. Были проблемы различного рода, но с течением времени стало на более лучше. Коллектив возрос, считай, половину. Работаем, естественно, делаем разные конструкции. Бросать коллектив – это не в моем, говорится, плане было. И так потихоньку и пошло. 120 прафесіяналаў і 2 магутныя вытворчыя ўчасткі. Так Гомельскі завод металаканструкцый выглядае пасля працяглага працэсу санацыі. Прадпрыемства знайшло сваю нішу на ўнутраным рынку, пастаўляючы прадукцыю для аграрнага і энергетычнага сектараў. Пакуль у цэхах вараць каркасы для новых МТК і збіраюць нестандартныя канструкцыі для свідравых установак, інжынеры асвойваюць новыя віды прадукцыі. У нас есть большой заказ на изготовление полурам и фундаментов для строительства свинокомплекса на 1000 голов в населенном пункте Фашивка. Это новый вид продукции, полурамы 24. Мы изготовили оснастку на этом участке, на участке металлоконструкции и на участке ЖБИ. Изготовили пропарочные камеры и сегодня выпускаем, согласно графика доведенного нам, выпускаем железобетонные изделия. Фінансавае аздараўленне – гэта не проста план на паперы, а рэальны прыбытак, які завод стабільна атрымлівае з пачатку санацыі. Магутны рывок адбыўся ў пачатку 2026-го, калі параўноўваць з аналагічным перыядам мінулага года, тэмп росту выручкі ад рэалізацыі прадукцыі звыш 135%. Санация предполагает защитный механизм, именно мораторий на расчеты с кредиторами, и дает передышку предприятию. В настоящий момент готовится распоряжение главы государства о трансформации данного предприятия в иную форму собственности. То есть предприятие выйдет из санации с хорошими показателями и с перспективой дальнейшего существования. Прыклад гомельскага завода металаканструкцый – эталон эфектыўнага антыкрызіснага ўпраўлення. Вопыт даказаў, замест ліквідацыі і страты магутнасцей можна выбраць шлях стварэння. Рашэнні эканамічнага суда і намаганні калектыву поўнасцю апраўдаліся. Завод не проста захавалі на плаву, яго вярнулі ў строй як моцную і незалежную частку беларускай прамысловасці. Тацяна Піменёнкава, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі абмеркавалі прымяненне лічбавых тэхналогій у навучанні. Удзельнікі пасяджэння савет рэктараў устаноў вышэйшай навучальнай адукацыі. У цэнтры ўвагі лічбавая гігіена, а таксама выкарыстанне штучнага інтэлекту. Кірунак актуальны і асабліва запатрабаваны ў медыцыне, а таму актыўна прымяняецца ў профільным універсітэце.
Мы должны идти в ногу со временем, поэтому в Гомельском государственном медицинском университете очень большой спектр цифровых технологий используется, написаны образовательные программы, а также имеются факультативные дисциплины. Ну и, конечно же, в будущем планируем проводить курсы повышения квалификации по использованию искусственного интеллекта в медицине. Наши встречи очень полезны, потому что мы делаем все для того, чтобы обеспечить высокое качество образовательного процесса. И здесь мы будем обмениваться мнениями по поводу использования цифровых технологий. Сустрэча рэктараў упершыню прайшла на базе новага корпуса медуніверсітэта. У будынку па вуліцы Федзюнінскага размясціліся 4 кафедры і факультэт. Гэта дазволіла палепшыць умовы адукацыі і навуковай дзейнасці. Наша кафедра с сентября месяца приступила к учебным занятиям. И, конечно же, мы сегодня с гордостью говорим, что сегодня те предоставленные возможности для проведения учебных занятий не только студентов, но и слушателей факультета повышения квалификации и переподготовки позволяют на высоком уровне достойно проводить учебные занятия. З матэрыяльна-тэхнічнай базай універсітэта азнаёміўся намеснік старшыні гомельскага аблвыканкама Дмітрый Алейнікаў. Кіраўнік абмеркаваў з прысутнымі актуальныя пытанні работы устаноў. На месцы былога дзіцячага санаторыя паблізу населенага пункта Чонкі разгарнулася маштабная будоўля. Тут фарміруюць унікальны адукацыйны кластар. На агульнай тэрыторыі аб'яднаюць розныя ступені навучання, ад дашкольнай да базавай. Пра тое, як ландшафт дыктуе архітэктуру і чаму адкрыцця аб'екта чакаюць сотні сем'яў, далей у сюжэце. Пляцоўка будучага навучальнага корпуса размешчана ў маляўнічым месцы на беразе Сожа. Унікальны, але няпросты узгорысты рэльеф стаў адной з асаблівасцяў праекта. Перад архітэктарамі стаяла задача не проста ўзвесці будынак, а арганічна ўпісаць яго ў прыроднае асяроддзе, захаваць пры гэтым бяспеку і функцыянальнасць. Там очень много озеленения, все очень красиво, но достаточно сложный ландшафт. Чтобы сделать эту пристройку, нам пришлось вот в этом месте косогор его полностью убрать и построить подпорную стенку, потому что не представлялось возможным сделать хороший уклон, чтобы это было безопасно, чтобы было достаточно освещения в классах, поэтому нам пришлось немножечко вот облагородить эту территорию. Работы на аб'екце пачаліся зусім нядаўна, але тэмп узяты рэкордны. Штодня тут задзейнічаны дзясяткі чалавек і больш за 20 адзінак спецтэхнікі. Будаўнікі працуюць без выхадных. Зараз ідуць вываз грунту, монтаж падмуркавых блокаў і монолитное бетонирование подпорной стенки. Тех задач, которые нам поставлены губернатором, нам нужно вести этот объект к началу учебного года, поэтому будем принимать все меры, связанные с организацией процесса строительства, с обеспечением материалами, поставками материалов, с организацией работы на объекте для того, чтобы выполнить поставленную задачу и к учебному году, к началу учебного года ввести объект в эксплуатацию. Чонкі сёння адзін з самых дынамічна развіваючыхся населеных пунктаў у раёне. Штогод тут уводзяць да 5 шматкватэрных дамоў. Каб сацыяльная інфраструктура не адставала, тэрыторыю старога дзіцячага лагера паэтапна ператвараюць у адукацыйны гарадок. Тут ужо паспяхова працуюць 2 дзіцячыя садкі, пачатковая школа і школа мастацтваў. Новы будынак злучыць пераход з існуючым корпусам пачатковай школы. Будут на втором этаже располагаться многофункциональные кабинеты физико-математического и химико-биологического профиля. На первом этаже будут размещены кабинеты, специализированные по трудовому обучению. Будет в школе интерактивный пол, будет хороший спортивный зал с планируемым скалодромом. Будут очень интересно оформлены рекреации. Поэтому здание будет новое, современное, и мы будем ждать наших детей. Для многіх сем'яў у Чонках гэтая будоўля доўгачаканая падзея. Асабліва востра гэтае пытанне стаіць перад тымі, у каго дзеці рознага ўзросту. Пакуль адукацыйны цыкл не замкнёны, кожная раніца ператвараецца ў складаны лагістычны маршрут. Хотим, конечно, чтобы было все в одном месте, это удобно, это безопасно даже, когда утром всех раздали по учреждениям и сама, значит, пришла на работу. С пераездам школьнікаў у сучасны кампус стары будынак базавай школы ў цэнтры пасёлка не застанецца без справы. Аб'ект будзе перададзены сістэме сацыяльнай абароны. Тут плануюць адкрыць буйны філіял цэнтра абслугоўвання насельніцтва. В отделении у нас планируется работа
в условиях полустационара для молодых инвалидов, а также мы планируем организовать работу для граждан пожилого возраста, которые будут ходить тоже, посещать клубы различные и кружки по интересам, ну и выполнять нашу национальную стратегию «Активное долголетие». Маштабнае ператварэнне тэрыторыі былога лагера – прыклад рацыянальнага выкарыстання рэсурсаў. Пакуль адны ствараюць падмурак для развіцця будучага пакалення ў сучасным кампусе, іншыя рыхтуюць праект дома клопату для тых, хто ў ім мае асаблівую патрэбу. Мэта – стварыць у чонках камфортнае асяроддзе для кожнага. Вікторыя Шахварстава, Ганна Кустачова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». С пачатку года ў лясным фонде Гомельшчыны зафіксавана 10 выпадкаў узгарання. У 70% прычынай лясных пажараў становіцца чалавечы фактар. Непатушанае вогнішча, цыгарэта і нават запалка могуць абярнуцца бедствам. Спецыялісты прымаюць прафілактычныя меры. З 14 сакавіка ва ўсіх лясных гаспадарках вобласці арганізаваны дзяжурствы згодна з класамі пажарнай небяспекі. Информирование населения о введенных ограничениях и запретах на посещение лесов. Далее это проведение полевых мероприятий государственной лесной охраны. Далее это закрытие шлагбаумов при наступлении ограничений либо запретов на посещение лесов, вывешивание фотоловушек. У нас их по ПЛХО более 600. Если брать на сегодняшний день, то у нас 2 района открыты. Это Лельчицкий и Речицкий район. В остальных либо введено ограничение, либо запрет. То есть это все можно отследить на интерактивной карте Министерства лесного хозяйства. Нягледзячы на прафілактычныя меры, штогод фотапасткі фіксуюць ад 200 до 400 парушэнняў. У мінулым годзе зафіксавана больш за 180 выпадкаў лясных узгаранняў на плошчы звыш 400 гектараў. Да насельніцтва прымяняецца адміністрацыйная адказнасць, штрафы і папярэджанні. Кандытарскае мастацтва супраць законаў фізікі. Гамельчанка Вольга Васілевіч стала пераможцай міжнароднага чэмпіянату па вырабе антыгравітацыйных тортаў у Маскве. Яе салодкі шэдэўр на тэму народных святаў заняў першае месца ў адной з конкурсных номінацый. Падрабязнасці ў нашых корэспандэнтаў. Сегодня у нас в заказе торт «Шарм». Сейчас мы будем его оформлять. Веточка у нас рисуется произвольно, как пожелает душа ваша. Вось уже 25 гадоў Вольга Васілевіч працуе кандытарам на вытворчасці салодкіх дэсертаў. Прызнаецца, што прафесія выбрала яе сама і захапіла творчым працэсам. Палёт фантазіі і арыгінальнае выкананне з-пад умелых рук майстра выходзяць філігранна аформленыя вырабы. Торт у нас заказан для женщины. Мы используем розовые нежные тона, чтобы порадовать женское сердце. Каждый торт с частичкой души кондитера. У людей радость и у нас радость. Поэтому стараемся, чтобы все было торжественно, ярко, красочно. Гэта унікальны салодкі шэдэўр прынёс Вользе Васілевіч перамогу на міжнародным чэмпіянаце па вырабе антыгравітацыйных тортаў у Маскве. Ён прысвечаны народным святам, традыцыям і звычаям славян. Тема конкурса была «Россия объединяет». Что объединяет нас с Россией? У нас общие традиции, у нас общие праздники, колядки. Ходили мы колядовать, ходят и наши дети. Масленица. Праздник Ивана Купала знают тоже все. И еще весенний праздник, день весеннего равноденствия, когда зазывают весну. Всем знакомы эти праздники, всем они близки. Прэстыжны турнір сучаснага кандытарскага мастацтва аб'яднаў 150 прафесіяналаў і аматараў з Беларусі, Расіі і іншых краін. Канкурэнцыя была жорсткай. Улічваліся тэхніка, спецэфекты і акуратнасць выканання. Масціка і замальт, лепка, роспіс, барэльеф. У рабоце Вольгі Васілевіч каля 15 тэхнік і ўсе элементы дэкору ядомыя. Уразіць журы атрымалася. Почему торт вращается? Это тоже один из спецэффектов. Тоже где-то момент антигравитации. На масленице было чучело, которое можно было поджечь, и оно воспламенялось. Тоже спецэффект. В печке светятся угли, как в настоящей печи. Каждый элемент, все шло в копилочку. На шаг ближе к победе, на шаг ближе к награде. Рыхтавалася Вольга да чэмпіянату ў вольны ад працы час, прыкладна 1,5 месяца. Вечерами в этой комнате за этим столом создавался торт. По детали, по элементу. Где-то что-то получалось, где-то что-то приходилось переделывать. Где-то училась на собственных ошибках.
У маштабных конкурсах кандытарскага мастацтва Ольга Василевич удзельнічае ўжо 7 гадоў. Скарбонка дасягненняў поўны ўзнагарод. Такія спаборніцтвы дораць эмоцыі, каштоўны вопыт, натхняе і ва ўсім падтрымлівае сям'я. Муж транспортировал торт, помогал везти, помогал устанавливать. Ребенок, он был всегда рядом. Какие-то мелочи. Я помогу. Хорошо, помогай. Дочь старшая приходила как самый главный эксперт, вносила свои поправки. Прислушиваешься к семье, потому что семья – это семья, плохого не посоветуют. Муж і дзеці не толькі галоўныя памочнікі Ольгі ў справах, але і самыя патрабавальныя суддзі яе кулінарных вырабаў. Іх ацэнка заўсёды самая важная і неабходная. Вкусно? У кандытарскім мастацтве, як і ў любой іншай прафесіі, няма мяжы дасканаласці. У Ольгі Василевич яшчэ шмат творчых ідэй, якія абавязкова знойдуць сваё увасабленне. Вераніка Варашыліна, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі ў гэтыя выхадныя стартуюць вясновыя кірмашы. Пакупнікоў чакаюць з 8:30 до 15 гадзін. Рэалізоўваць прадукцыю будуць фермерскія, сельскагаспадарчыя прадпрыемствы, суб'екты гандлю грамадскага харчавання, бытавога абслугоўвання, гадавальнікі. Кірмашы размясцяцца на 2 лакацыях па вуліцы Хатаевіча 9 збоку, што прымыкае да дзіцячай гульнявой пляцоўкі, і праспекце Касманаўтаў 88, паркоўка ў раёне супермаркета. Пакупнікоў чакаюць па суботах і нядзелях. І аб надвор'і. У бліжэйшы час у рэгіёне чакаецца пахаладанне. З 4 па 8 красавіка надвор'е прыме няўстойлівы характар. Атмасферныя франты абумовяць не толькі ападкі, але і паступленне халодных паветраных мас. Заўтра днём прагназуецца ўзмацненне ветру парывамі 15-18 метраў за секунду. На выхадных тэмпература паветра ноччу складзе ад 4 до 6 градусаў. Днём будзе да 14. У панядзелак чакаюцца дажджы. Тэмпература паветра ноччу складзе ад 3 до 6 градусаў цяпла. Днём будзе 7-11 градусаў вышэй за нуль. Далей слупкі тэрмометраў апусцяцца ніжэй. Магчымы начныя замаразкі. Мінімальная тэмпература ноччу упадзе да -1, днём да 3 градусаў цяпла. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В озере на проспекте Космонавтов в Гомеле обнаружили тело мужчины. Погибшего нашли сотрудники ОСВОДа совместно с МЧС в ходе поисковых работ. Известно, что горожанин ушел из дома в неизвестном направлении еще в марте. Обстоятельства произошедшего устанавливаются. В агрогородке Каменка-Мозырского района на улице Советской внимание инспекторов ГАИ привлек кроссовый мотоцикл, явно не предназначенный для езды по дорогам общего пользования. Законное требование остановиться водитель проигнорировал и попытался скрыться. Однако спустя время беглец был задержан. За рулем оказался 22-летний местный житель, который никогда не получал водительского удостоверения. Итог – штраф в размере 40 базовых величин и 12 месяцев лишения права управления транспортными средствами. В Петриковском районе огонь охватил 2 строения. Возгорание жилого дома и гаража зарегистрировано в поселке Капцевичи. В результате уничтожены кровля дома, гараж и легковой автомобиль. Повреждено потолочное перекрытие, стены и имущество в доме. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Уважаемые зрители, помните о соблюдении правил пожарной безопасности. Не используйте неисправные электроприборы и не допускайте перегрузки электросети. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который в случае задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит об опасности. При возникновении пожара незамедлительно звоните спасателям по телефонам 101 или 112. В Гомеле по улице 50 лет завода Гомсельмаша горела квартира. В результате повреждено имущество на кухне. Вероятные причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросети и электрооборудования и неосторожное обращение с огнем. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание.
Жлобинский «Металлург» одержал первую победу над столичной юностью в полуфинальной серии плей-офф белорусской хоккейной экстралиги. После 2 матчей в Минске на минувшей неделе команды перебрались в Жлобин. Хозяева вышли вперед уже на 3-й минуте встречи. Автором гола стал защитник Александр Шевченко. Эта шайба в итоге и принесла «Металлургу» минимальную викторию 1-0. Голкипер «Стальных Волков» Сергей Большаков отразил 36 бросков игроков столичного клуба. Дамир Шайхдидинов стал футболистом Гомеля. Защитник, воспитанник московского «Спартака». В общей сложности провел за молодежную вторую команды 64 матча, в которых отметился 1 забитым мячом и 3 голевыми передачами. В своей карьере игрок также выступал за «Зенит-2», «Волгарь», «Родину» и «Сокол». Новобранец Гомеля выступал за юношеские сборные России всех возрастов. Тем временем юношеские команды футбольного клуба «Гомель» провели очередные матчи. В обоих поединках зафиксирована победа зелено-белых. Команда Ю-15 на выезде со счетом 2-1 обыграла Ислач. Отличились Крайнюков и Волков. А ребята старшего возраста Ю-16 разгромили Белшину 3-0. Голами отметились Шаповалов, Лебедько и Майоров. Глеб Макаренко стал призером международного турнира по греко-римской борьбе в Болгарии. В поединке за 3-е место уроженец Гомеля одолел украинца Александра Грушина. Бронза у нашего спортсмена в весовой категории до 67 килограммов. В субботу состоится ответный матч полуфинальной серии «Гомель-СК» в рамках чемпионата страны по гандболу. Начало в 15:00. Игра пройдет по адресу Ирининская, 16-2. Напомню, первую встречу наши спортсменки выиграли со счетом 31-25.